Добрый дзень, паважаныя мае гледачы, з вами вячэрня Астра, і гэта працягванне праходжання гульні, можна сказаць, легендарнай гульні 2005 года. Ну, на самой справе, не толькі з 2005 года. Таму што ў 2005 годзе гэтая гульня, ў 2004 годзе гэтая гульня выйшла на прыстаўкі, толькі праз некалькі гадоў яна выйшла на персанальныя ЭВМ, персанальныя кампухтары. І вось я збіраюся яе прайсці. Ведаю, што яе прайшлі ўжо 1000 чалавек, калі не мільёны на Ютубе. Але я бы хацеў прайсці на нашай мове далей. Ну, будзем спрабаваць як-небудзь прахадзіць. Так, ідзем, значыцца, зараз... Куды ідзем? На вуліцу ідзем, да. І ідзем да райдера. Так, райдер у нас вось тут будзе. Откажем на телефонный номер. Hello? Hey, thought I'd explain some shit. Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy, Centrip and Ballers and Vagos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. Так, вось нам сказаў прыгажунчык, я яго буду так называць. Гульня, на жаль, не мае нашай лакалізацыі. Прыгажунчык нам сказаў аб тым, што мы павінны быць вельмі уважлівымі, бо мы больш не кіруем гэтым горадам. Усе астатнія сем'і бандыцкія, так сказаць, гангстарскія, не хочуць з намі сябраваць, лічаць, што мы тут ніхто, што мы тут фу-фу-фу, што з намі нельга мець справы. Ну нічога, мы ім пакажам і дакажам аб тым, што Гроу-стрыт заўсёды будзе ў справах. Так, вось тут знаходзіцца зброя. Каб узяць гэтая зброя. Так, націскніце таб для таго, каб узяць гэтую зброю. Новая зброя займе новае месца сярод іншых. Замяніць гэтую. Ну, не ведаю, якая зброя будзе лепшая. Не ведаю. Ну, забяру гэтую. Так. Па-моему, гэта была адна і тая ж зброя, бо кулі засталіся і павялічыліся. Так, ідзем да райдера. У нас зараз будзе вельмі смешная місія. Райдер. Hey man, what you want? Ну чаго тебе, хлопчик? Seeing my homie. What's up with you? Вітаю з братуню. No homie love? No Чаго, hug? братуня, не так кохання? Да не питання, братуня. Пробач мене, а що з тобою? Гей, хлопчика, що ти, для чого ти зброю ремонтуєш? Блін, яны так вельмі хутка кажуць, што я просто не паспяваю за імі перакладаць. Ну нічога, я субтитры дадам на ютубе. І ви зможете їх читати. Як альтернативу субтитрам у гульні. На нашій мові, безумовно. Так. Накеровуюся з райдером до парикмахера. Нема питання, зовсім не. Пробач, нормаль бомжа. Не знищили. Я не знищив. Whatever. You got 5 minutes, I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Не, я хочу інакше Yeah, поїхати. but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Yeah, okay. Thanks, homie. Yeah, don't mention it. Пробач. Так, їдемо ось туди, на червоний круг. Ну, як заўсёды, да, бачите? NPC займае наше месца. Так, подойдите до желтого маркера для того, каб зайсці у парикмахерскую. Ну что, я иду до парикмахерсера, у цирульню, правильно казать, но тым не менш. Парикмахер, цирульна, божечки ж ты мои, я ж каб у 21 стагоддзі яшчэ памылкі выпраўляць. Да? Райдер.
Тут трэба быць вельмі асцярожным, каб парыкмахера не застраліць або не навесці на яго зброю, інакш ён будзе на нас спужаецца нас, і таму місія будзе non-complete. Місія non-complete. Так, ага, ну, буду заўсёды возьму вось гэтую прычоску. Афра. Ой, я не той зрабіў. Не-не-не-не-не-не. Ну, бывае. Добра, што заданне працягваецца. Гэта моя памылка. Так, ага, агляд. Прабел гэта агляд, вось. Так, добра. Прабел купіць. Безумоўна. Безумоўна. Выйсці. Вялікі дзякуй. Вось. You know something? I take it back. Old Reese still got it cracking. Man, what's this? Shit look ridiculous. Так, і вось зараз нам Райдер скажа аб тым, што ён хоча займацца не срамі, а нам пакуль трэба пакушаць. Тыпа мы такія худыя і нічога не можам рабіць, таму што мы галодныя. Калі Сіджай не будзе кушаць, ён суадносна будзе галадаць і суадносна ад гэтага страчваць энергію. Таму нам трэба кушаць. Нам трэба вельмі смачна кушаць, вельмі шмат. The Well-Striked Pizza Co. Окей, ідзем. Піцарыя. Піца гэта смачна. What would you like, sir? Што вам падабаецца, сэр? Ну, я не бачу у вас тут вельмі шмат. Улева або ўправа для выбара ежы. Перакус, кошт $2. Не, давай паспробуем яшчэ што-небудзь. Падвойны делюкс, $5. Не, а яшчэ што ёсць? Поўная заправка, $10. Ось куплю. Enjoy your meal, sir. Так, а яшчэ што? Салат. А можна яшчэ што-небудзь? Ну толькі перакус. Ну давайся яшчэ перакус. Have a Куплю. nice, cheesy І day. ўсё па сутнасці. Выхад. А вось і наш Райдер, братуня. Як заўсёды з геніяльнымі думкамі. Як заўсёды. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for Yeah, your yeah. dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh, shit. Run. Геній. This pizza parlor's no pushover. What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker. Так, вось цяпер нам трэба адвесці яго назад. На Гроу-стрыт. Па сутнасці, гэта вось. Так, я тут трошечки паехаў, ну, да не менш, я магу выехаць назад. Так, да... Стары Гроу... Ты што робіш, ты? Божечки, NPC тут трошечки чокнутыя. Часам бываюць. У асноўным нармальныя, а так бываюць і чокнутыя. Ідзем. З аднымі ліхтарыкам. З адным ліхтарыкам. Так, ну па сутнасці вось і ўсё. Я не ведаю, як заехаць, но заеду так, як лагічна заязджаць. Ось так. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Да побачення. Місія пройдена, авторитет плюс. Йоу, авторитет. Я авторитетний хлопчик. Так, треба заховатися, безумовно. Після кожної місії треба заховуватися, яка б яна не була. Бо гэта гульня може заховувати у себе баги. Так, заховуюся. У мяне часам вось мышка адыходзіць. Калі у вас ёсць такая ж праблема з мышкаю, мышка адыходзіць, гэта значыцца, што хутчэй за ўсёды ваша электронная вылічальная машына, ваш кампухтар, так сказаць, ён шмат'ядзерны, і гэтая гульня, яна не вельмі сябруе з шмат'ядзернасцю. І таму там трэба прыярытэт шмат'ядзернасці выдзеліць. У мяне ніяк рукі да гэтым не даходзяць, да гэтай справы, а вось у вас, можа быць, і дайдуць. Так, вось. Яшчэ трэба забраць фотоапарат. Божачкі, гэта просто сатанінскі кот. Жудаснасць. Кошка сатаны. Так, топ Сан-Андреас ресторан. С. Сурвевет. І ідэальнае жыццё. Ідэальнае жыццё. Так, а што тут у нас ёсць у гардэробе? Наўрад ці вельмі шмат. Але трэба паглядзець. То, в прынцыпе, што яго можа быць? Маркет бінга крама. Давай-ка паспрабую. Цела, белая майка. Божачкі, як шмат адзення. Гэта тая ж самая майка. Так, выйсці цяпер трэба. Enter, выйсці. Добра. Прабачце, я некалькі наступных серый буду яшчэ трошачкі тупіць з гэтым кіраваннем, бо я ніяк не магу навучыцца яму. То бишь тут трошачкі інакш кіраванне паводзіць сябе. Ну і я ніяк не магу навучыцца. І звыкнуцца. Так, ну я думаю, в прынцыпе, можна выканаць яшчэ адну місію, пасля чаго можна гэтую частку зафіналіць. Часткі будуць невялічкія, усяго па 2 серыі. Па 2 місіі, па 2 серыі. Часткі па 2 серыі, божачкі. Ну я і хвалююся. Невядома, з-за чаго я хвалююся. Па сутнасці, кожны 10-й школьнік умее записывать праходжанні, больш-менш. На самой справе нет, ну, ён так не хвалюецца, як я. Невядома, з-за чаго. Так, а вось і дом прыгажунчыка. Прыгажунчыка, мы ідзем да цябе, прыгажунчык. Графіты Гроу. Fat boy, look at. Look who's here, it's running man. What, you think you back on the set? I told you that, bruh. Your word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first. Later on, we spread out, take the whole hood back. You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, poor chop. Hey, wait up. Thought you hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive? Yeah, for sure. Так, сядай у машину прыгажунчыка. Сядаю. Язджай з прыгажунчыкам у Айлвуд. Добра, поехали. Зараз мы будем графіці маляваць. Графіці Гроу. Так. Што гэта тут у іх? У гэтых NPC. Невядома, што яны робяць. Так. Ай. Пакуль яны тут стаяць, місія можа расцікавіцца. Так. Watch for those rollers as I tag this up.
Паглядзі на графіты і ўтрымлівай ЛКМ для таго, каб яе There's another перафарбаваць. 2 baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running. Так, перафарбуй застаўшыеся графіці ў гэтым раёне. Добра. Перафарбавана 2 з 100 графіці. Па-мойму, вось гэтыя графіці, яны з'яўляюцца якраз такі. Яны ўзмацняюць аўтарытэт Гроу-стрыт. Прычым, па-мойму, даволі нядрэнна так. Я, праўда, не ведаю, але тым не менш. Ну, па-мойму, яны для чагосьці рэальна патрэбныя. Для таго, каб аўтарытэт Гроу-стрыт павялічыўся. Так, сядай. Зараз у нас з тобою Come on, let's будуть cruise into великие ballers справы. territory. Давай-ка мы... А чаму бы і нет? Давай. Давай их там всіх перафарбуем у зялёны колер гэтых фіялетавых гумнікаў. Так, на тэрыторыі варожых бандаў трэба паводзіць сябе вельмі асцярожна, я гэта ведаю. Я гэта ведаю. Ужо не першы дзень гуляю ў GTA San Andreas. Праўда, ніколі ў жыцці не праходзіў я яго місіі. Усе. Толькі да 1/4 праходзіў. Больш нет. Зараз, можа быць, You hit пройдзем. this up here, and I'll go up and do another hood. Ну, гэта просто супер. Так. Кінуў нас тут адных. Мы павінны тут пробовать граффити. Так, где тут у нас яшчэ ёсць граффити? Якое супадзенне? У фіялетавым адзенні гэта члены банды Балас. Яны твае ворагі назаўжды. Націсні ЛКМ для таго, каб What the fuck? This ain't gonna be аглушыць pretty. іх. Get that fool! Так. Яшчэ і паліцэйскія. Спадары, вы, можа быць, будзеце кушаць пончыкі, а не чапляць мяне, честное слово. Задзюбалі. Так. Зараз тут трэба пастаяць трошечки для таго, каб зорка пошука. Вось. Знікла. І можна было спакойна перафарбоўваць графіці. Перафарбавана. Carl, quick, get in! Ага. Хутчэй, хутчэй, хутчэй. Дзе ён? Ага, вось ён. Move it or I'll total it. Yo, man, nobody move. Get us back to the hood. Спадары, да CJ. пабачэння. What? CJ, I'm gonna give you a lesson. Божачкі, што тут іх завакханалі? Копы кудысьці кагосьці ловяць, нас баласы хочуць знішчыць, мы кудысьці едзем. Калі канкрэтна асцярожна, асцярожна, спадары копы. Дай божачкі да вас, об вас ударыцца. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Місія виконана, $200 плюс авторитет. Ізі. Просто гэта ізі. Так. Ну што ж, думаю, на гэтую частку праходжання можна зафіналіць. З вами, была вечерня Астра. Carl, it's Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski. Oh, the bitch. What the hell you want? Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just they bitch. You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you. Whatever you say, bitch. А, вось, нам кажуць аб тым, што нельга збягаць з гораду. Інакш будзе You gonna pay for my 40 ounces. нормально. Сям'я. Сям'я Гроу, да, знішчыў другога, амаль знішчыў. Гроу стрытаўца. Честное слово, вакханалія. Ну, тым не менш, гэта вясёлая вакханалія. Так, вялікі дзякуй за тое, што вы глядзелі гэтую частку праходжання. Глядзіце наступныя часткі праходжання. Да пабачэння. З вами была Вечерня Астра. Усяго самага найлепшага. Да пабачэння.